22 гады таму зніклі палітык Віктор Ганчар і бізнесовец Анатоль Красоўскі. На імаверным месцы выкрадання былі знойдзеныя аскепкі шкла і кроў. Віктор Ганчар быў у камандзе Лукашэнкі на першых і адзіных сапраўдных прэзідэнцкіх выбарах у 1994 годзе, але ўжо неўзабаве перайшоў да яго ў моцную апазіцыю. У 96 годзе, пасля ягонай заявы аб недапушчэнні фальсіфікацыяў на рэферэндуме, Віктора Ганчара незаконна пазбавілі пасады старшыні ЦВК і туды паставілі сумнавядомую Лізію Ярмошыну. Ужо зараз з намі на сувязі спадар Анатоль Лябедзька, былы дэпутат Верховнага Савету. Спадар Анатоль, вітаю вас. Добрый вечер. Вось у гэтую трагічную гадавіну хацеў бы, каб вось некалькі словаў у памяць пра Віктора Ганчара і Анатоля Красоўскага. Што гэта былі за постаці? Ведаеце, это такі час і такая сітуацыя, калі нельга сказаць нешта новае, але маўчаць немагчыма. Хаця б для таго, каб сказаць, што мы памятаем. Віктор Ганчар это быў вельмі яркі палітык з вельмі добрай такой перспектывай. Я лічу яго адным з лепшых арганізатараў. Ён мог ствараць кампаніі усебеларускага маштабу. Это і выбарчая кампанія з удзелам Міхася Чыгіра і Зенона Пазняка. Гэта фактычна другі імпічмент, які ён падрыхтаваў з групай дэпутатаў Верховнага Савета ўжо пасля таго, як адбыўся антыконстытуцыйны пераварот. Так што маштаб Віктора Ганчара ён яшчэ недаацэнены. Я думаю, што гэта быў адзін з самых вядомых беларускіх палітыкаў. Можна шмат што гаварыць пра Віктора. Адзінае, што на сённяшні дзень можна сказаць, што, канешне, ён быў пагрозай для Александра Лукашэнкі. І не выпадкова, што пасля скрадання і забойства Віктора Ганчара, мы это адчулі ў ўсім маштабе краіны, што мы згубілі рэальную такую альтэрнатыву. Найбольш моцную ён і Захаранка, Карпенка — гэта тыя, хто былі небяспекай для Александра Лукашэнкі. Ён гэта адчуваў. Таму, я думаю, што ёсць усе падставы гаварыць, што ніткі скрадання і забойства Віктора Ганчара і Анатоля Красоўскага вядуць на вяршыню палітычнага алімпа Беларусі. Мы памятаем. Летась было такое сенсацыйнае інтэрв'ю былога спецназаўца Юрыя Гарраўскага, які цяпер у эміграцыі. Дакладней, выбачайце, не летась, яшчэ 2 гады таму ён прызнаўся, што ён удзельнічаў у выкраданні Віктора Ганчара. І вось калі ў яго пыталіся, а чаму ўвогуле вось так чалавека забілі, ён казаў, што яму начальства патлумачыла, маўляў, Віктор Ганчар меў кампраматы наконт рэферэндуму 96-го года, усе доказы, што гэта ўсё было сфальсіфікавана, і менавіта таму ён не быў, менавіта таму яго вырашылі тых, хто ўтрымоўваў уладу, забіць. Сапраўды вось так Віктор Ганчар крытычна замінаў рэжыму, што вось на такі моцны крок пайшлі. Ведаеце, гісторыя сучаснай Беларусі ўжо налічвае некалькі дзесяцігоддзяў. Віктор Ганчар быў першы, хто сышоў у адстаўку. Гэтым ён прадэманстраваў, што матэрыяльныя састаўляючыя для яго не галоўныя. Што ўсё ж такі ён быў і заставаўся палітыкам прынцыпаў. Так, у яго былі амбіцыі, але разам з тым, у адрозненні ад падаўляючай большасці чыноўнікаў, палітыкаў, ён не трымаўся за ўладу, ён мог сысці ў адстаўку. Гэта моцная яго якасць. Што датычна матываў скрадання і забойства Ганчара, я думаю, што ўсё ж такі галоўнае гэта было тое, што 19 верасня 1999 года мусіла адбыцца сесія Верховнага Савета дэпутатаў, якія засталіся адданыя Канстытуцыі і выбаршчыкам. І на гэтай сесіі адмысловая камісія, якую адчаліў Віктор Ганчар, падрыхтавала фактычна тое, што я называю народным імпічментам. Так, там былі сабраныя доказы, юрыдычныя, прававыя, парушэнняў і Канстытуцыі, і закону, якія здзейсніў на той час яшчэ прэзідэнт Александр Лукашенко. І, канешне, гэта была такі моцны раздражняльнік для Лукашэнкі, і я думаю, што адтуль і пайшла каманда, каб нешта рабіць і вырашаць праблему Ганчара.
і вырашылі так, як і з Юрасем Захаранкам. Падаецца, што менавіта вось тады у далёкім 1999 годзе была такая апошняя магчымасць цалкам неяк юрыдычна, паколькі першы тэрмін адзіны законны Лукашэнкі канчаткова скончыўся. Вось юрыдычна ўзяць уладу, каб дэпутаты Верховнага Савету ўзялі на сябе тады гэтую адказнасць. Вы згадалі таксама выкраданне і забойства Юрыя Захаранкі. 99 год, пасля вось гэтых трох гучных выкраданняў, знікненняў, забойстваў, пасля гэтага Лукашенко вырашыў, што засядзе на троне назаўсёды да смерці. Гэта вось быў той пункт незвароту забойства палітычных апанентаў. У гэтай праблемы як бы ёсць два бакі. З аднаго, так можна сказаць, што ўжо тады ў той час Лукашенко паказаў, што ён найбольш матываваны палітык, які гатовы ісці на ўсё толькі утрымаць уладу ў сваіх руках. І эскадрон смерці, канешне, гэта вельмі страшная гісторыя, але разам з тым вось улада паказвала, што яна гатова на ўсё, нават на тое, каб забіраць чалавечыя жыцці і распараджацца імі. І гэта быў, канешне, моцны пасыл грамадству, і на пэўны час мы акунуліся ў цемры страху, гэта было відавочна. Пасля гэта на доўгі нейкі прамежак часу не было вось такіх спробаў адхіліць Лукашенка ад уладу, як гэта было падчас 96-го года, калі была рэальная двухуладдзе, з аднаго боку Лукашенка, а з другого боку парламент і Конституцыйны суд. І вось у 99-м годзе вот это была такая другая спроба адхілення Лукашенкі ад улады, так як вы правільна адзначылі, праз нейкія прававыя інструменты і механізмы. І разам з тым трэба адзначыць другі бок у гэтай праблемы, тое, што калі знік, быў скрадзены Віктор Ганчар і Анатоль Красоўскі, то на вуліцу выйшлі тысячы людзей па ўсёй Беларусі. Пасля гэтага з кожным годам станавілася іх менш, тых, хто выходзіў на вуліцы, каб сказаць, мы памятаем. Спачатку сотні, потым дзесяткі. Грамадства як бы адхілілася ад гэтай праблемы, не заўважала гэтае пытанне. Але ж эскадрон смерці, які быў створаны ў 99-м годзе, ён выйшаў на вуліцы ў жніўні 2021 году. Толькі это быў эскадрон смерці, які налічыў там не дзесяткі сілавікоў, а сотні і нават тысячы. І гэта сімвалічна, што калі мы ў свой час не змаглі вырашыць вот эту праблему адхілення ад улады людзей хворых на яе, то з цягам часу вырашыць гэтыя праблемы становіцца ўсё больш складана і цяжка. Кошт ужо зусім іншы. Я думаю, што гэта такая адказнасць усіх нас, і палітыкаў, і грамадства, і тых, хто думаў, што можна вот так перасядзець гэты час, дзейнічаючы па прынцыпу «мая хата з краю». Як паказалі падзеі мінулага года і сённяшняга дня, перасядзець не ўдасца, і вельмі важна, што і вот вы, і мы гаворым пра тое, хто такі Ганчар, што з ім адбылося, што такое эскадрон смерці, якія гэта можа мець наступствы. Таму што вырасла новае пакаленне, якое адкрыла для сябе тое, што улада, якая здольная на брутальныя нейкія дзеянні, на забойствы, гэта не тое, што мы бачылі толькі зараз. У гэтага ўжо ёсць свая доўгая, крэдытная, на вялікі жаль, такая крывавая гісторыя. Спадар Анатоль, дзякую вам вялікі за гэтую размову.